На форуме ГЛАБСЕК, які праходзіць у гэтыя дні ў Празе, адбыліся сустрэчы з дзяржаўнымі сакратарамі МЗС Швецыі, Германии, Словении, намеснікам міністра па справах Еўрапейскага Саюза Чэхіі з іншымі прадстаўнікамі дыпламатычнага корпусу. Галоўныя высновы. Напрыклад, Швецыя. Швецыя выступае за далейшы ціск на рэжым Лукашэнкі і ўзмацнення санкцый у адносінах да яго у сувязі з тым, што Лукашенко працягвае падтрымліваць агрэсію Расіі супраць Украіны і працягвае рэпрэсію ў адносінах да беларускага грамадства. Адначасова Швецыя вітае важнасць стварэння інстытутаў дэмакратычных сіл Беларусі, якія прынялі рашэнне аб больш шырокім узаемадзеянні дзеля выпрацоўкі агульных стратэгічных рашэнняў. Як Швецыя, так і Словенія гатовы, і таксама Германія, гатовы правесці прававыя кансультацыі па тэматыцы, звязанай з магчымасцямі прыцягнення Лукашэнкі і яго памагатых да крымінальнай міжнароднай адказнасці за злачынствы як супраць беларускага народа, злачынствы супраць чалавечнасці, так і супраць украінскага народа, ваенныя злачынствы. Словенія пачынае выдаваць travel documents для беларусаў, якія пражываюць сёння ці знаходзяцца сёння ў Словенії. Таксама Словенія гатова пайсці ў кірунку вырашэння праблемаў, звязаных з большымі магчымасцямі атрымання візаў для грамадзян Беларусі. Германія будзе таксама працягваць актыўныя дзеянні, накіраваныя на вызваленне палітзняволеных у Беларусі і ў кірунку дапамогі беларускім палітзняволеным, якія выходзяць з турмаў рэжыму. Чэшскі ўрад будзе таксама стаяць на прынцыповай пазіцыі падтрымкі дэмакратычных памкненняў беларускага грамадства, падтрымкі супрацоўніцтва з дэмакратычнымі сіламі і інстытутамі Беларусі. Светлана Ціхановская, аб'яднаным пераходным кабінетам і Коардынацыйнай рады. Чэхія мае свой уласны гістарычны досвед барацьбы за свабоду і дэмакратыю і будзе падтрымліваць беларускія дэмакратычныя сілы столькі часу, колькі на гэта спатрэбіцца. Дэмакратычныя краіны Швецыя, Германія, Чэхія, Словенія стаюць на баку дэмакратычных сілаў, стаюць на баку тых, хто гатовы працягваць барацьбу з гэтым рэжымам.